Вітаю на Свабодзе прэміум, з вами Ганна Соус і моя суразмоўца, дэмакратычная лідарка Беларусі. Добрый дзень, Святлана Тихановская. Добрый дзень. Мы размаўляем прыкладна за гадзіну да таго, як будзе абвешчаны прысуд у адным з самых доўгіх і самых закрытых палітычных судовых працэсаў Беларусі. Ён адбываецца ў гомельскай турме. Гэта справа журналіста Свабоды Ігора Лосіка, палітыкаў Міколы Статкевіча і Сергея Тихановскага, блогера Владимира Цыгановича і удзельнікаў вашай кампаніі на выбарах 2020 году Артёма Сакава. І, Светлана, я так разумею, што вы спецыяльна вырашылі даць інтэрв'ю да таго, як будзе абвешчаны прысуд у працэсе, які судовым назваць даволі цяжка. Што вы хочаце цяпер сказаць як палітык, як дэмакратычная лідарка, як жонка? Вы ведаеце, гэта абсалютна відавочна для ўсіх, што гэта не суд, а гэта расправа над апанентамі. І віна ўсіх людзей, якія зараз катуюць толькі ў тым, што яны кинули выклик сістэме, якая 27 год зневажала народ. І люди, якіх судзяць зараз як злачынцаў, бачылі Беларусь свабоднай. І гэта іх адзіная віна. І вы ведаеце, тыя людзі, над которым сёння будзе прысуд, яны нават не дайшлі да выбараў. Вы ведаеце, рэжым адчувае, што за нашымі палітвязнямі стаіць цэлы народ і што за імі сапраўдная падтрымка. І ў рэжыму такой падтрымкі няма, і гэта злуе іх яшчэ больш. І менавіта таму рэжым выпісвае такія шалёныя тэрміны. І так званыя суды адбываюцца нават не ў судах, а адбываюцца ў турмах. Гэта працэс, каб захаваць гэтых людзей, схаваць гэтых людзей. Таму што нават фатаграфія ці некая карцінка са Статкевічам, альбо Лосікам, альбо Тихановскім можа натхніць людзей. І наша задача сёння вызваліць кожнага, і кожны з нас можа рабіць нешта невялікае. Хтосьці можа падпісаць падштоўку, раскідаць чэсную газету па суседзях. І гэта тое невялікае, але наш шмат. Як жонка... Так, калі ласка. Як жонка, я, конечно, кожны дзень думаю пра Сергея, і мне цяжка, і маім дзецям цяжка, але я уяўляю сабе, як цяжка яму, як цяжка ўсім астатнім за кратамі, і яны знаходзяцца ў застенках і разлічваюць на кожнага з нас. Сергей разлічвае на мяне, таму што няма больш. Яны зрабілі, што маглі, цяпер наша чарга рабіць, што мы можам. Сергей Тихановскі перадаў з турмы фразу, якая вельмі шмат гучала, вельмі многім людзям вядомая: «Я буду сядзець столькі, колькі мне дазволіць беларускі народ». Што б вы цяпер сказалі Сергею, Міколу Статкевічу, Ігору Лосіку, Владимиру Цыгановичу, Артёму Сакаву, Дмітрию Попову? Цяпер там ля турмы знаходзяцца іх родныя, знаходзіцца маці Сергея, Даша Лосік знаходзіцца, Марына Адамович, жонка Міколы Статкевіча. Што б вы сказалі? Якія словы вы перадалі, магчыма, гэтым жанчынам, якія пабачаць сваіх блізкіх? Ведаеце, я, напэўна, скажу відавочную рэч, што будьце моцнымі. І ведаеце, што мы змагаемся за вас кожны дзень. Хтосьці ў Беларусі, хтосьці за мяжой. Мы кожны дзень гаворым пра вас, і мы кожны дзень гаворым за вас. Нават калі вы ў турмах, то гэта не значыць, што вас не чуюць. Увесь свет з вамі. У вас шмат найбольш сяброў, чым можа здавацца. Вы наши героі, і мы будем паслядоўныя, мы будем прынцыповыя, каб вас вызваліць. Мы давядзем справу да перамогі. І мы вас любім, і мы вас вельмі чакаем на волі. Светлана, хотела запытацца, што могуць зрабіць для палітвязняў беларусы, якія, як вы, у вымушанай міграцыі? Што можа зрабіць для палітвязняў дэмакратычны свет? І што могуць зрабіць для палітвязняў людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі? Кожны з нас, хто на свабодзе, павінен быць голасам тых, хто у няволі. Перш за ўсё пішыце лісты. Беларусы, для вас гэта зойме 5 хвілін, але будзе натхненнем для тых, хто ў турмах на ўвесь дзень.
Вы ведаеце, што лісты даюць энергію і дапамагаюць перамагчы цяжкі час. Замежным палітыкам я прапаную, каб падтрымаць нашых родных, браць патранаж над зняволенымі. Насамрэч зашмат увагі не бывае, і гэта трэба кожны дзень нагадваць свету пра палітвязняў. Нагадваць, што іх не 900, іх 1000 там. І на днях я падымала пытанне наведвання палітвязняў у турмах, і мы спрабуем дабіцца, каб дыпламаты, міжнародныя арганізацыі, прадстаўнікі царквы, напрыклад, маглі наведаць палітвязняў там. І гэта таксама важна, і мы змагаемся за гэта. Але што датычыцца дэмакратычных замежных сіл, то, канешне, тут несумненна трэба прынцыповасць і паслядоўнасць у дзеяннях. Святлана, як бы вы сфармулявалі цяпер снежань 2021 году, што стала за больш чым год з беларускай мірнай рэвалюцыі? Ці яна прайграла, як некаторыя кажуць? Ці гэта сярэдзіна доўгай дарогі? Ці насамрэч перамены дасяжныя ў блізкай будучыні? Што вы скажаце беларусам у калядным навагоднім звароце, калі будзеце яго запісваць? Адзіная праўда ў тым, што наша мірная рэвалюцыя пакуль не перамагла, бо няма той чароўнай кнопкі, якую мы націснем, і вось яна свабода. Але наша рэвалюцыя і не прайграла. Нельга так казаць ніколі, бо гэта працэс, і мы павінны, зараз гэта ўжо працэс, мы павінны быць паслядоўныя, мы павінны быць цярплівыя. Мы ведаем, што мы на правільным шляху і змагаемся за правільную справу. Летась мы пабачылі, што у нас большасць, і гэтае пачуццё яно нікуды не знікла. І тады мы зразумелі, што мы не проста рахманыя беларусы, а мы умеем за сябе пастаяць. І гэты год, мабыць, быў неяк як тэст на вынослівасць, на вытрымку, і мы разумеем, што мы павінны давесці справу да канца. І іначе проста быць не можа. І наконт навагодняга зварота мы рыхтуем навагодні зварот з лідарамі дэмакратычных сілаў, і у гэтым звароце мы яшчэ раз паспрабуем даць беларусам энергіі і натхнення і веры. Дзякуй вялікі, Святлана, што знайшлі час для каментараў такі складаны для вас дзень. Гэта была дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Ціханаўская, якая лічыць, што за палітвязнямі цэлы народ, што ўвесь свет з імі, і што прысуд, які неўзабаве будзе агучаны, гэта расправа над палітвязнямі. Дзякуй вам вялікі. Да пабачэння. Дзякуй.